Здароў. Сёння 17 жніўня гэта чарговы дыалог Flying Fellas і я нарэшце дарабіў гэтую самую мапу. Як можна пабачыць вось тут вось. Я быў вось 25 мая, у мяне як стрэльнула ў сраку пачаць распісваць типа задачи, і тады вот я быў у тым ліку і гэтую задачу апісаў. І 6 ліпня я за яе ўзяўся, то перавёў з туду у doing. Хорошо, як бы працу ў працэсе. Але гэтая задача апынулася, ну, типа, ніхуёва так складаней, ніж я чакаў. Мне там давялося яе разбіваць на падзадачы, потым эти падзадачы яшчэ хіба на дадатковыя ці не. Ну, там і гэтыя задачы там шмат патрабавалі, да, і потым вось я тут дакладна разбіваў на падзадачы. І вось сёння, нарэшце, яно дан. Нарэшце я дарабіў такую даволі простую фічу. Мне здаецца, што можа заканата гучная хуйна. Такую, типа, здавалася бы, нескладаную фічу, што вось мы там пачынаем гульню, у нас адкрываецца адразу мапа, там ворагі, ну, яны абіраюцца рандомна, але пакуль што вораг толькі адзін тут магчымы. І вось мы ціскаем кнопку, пачынаецца з ім бойка. Мы, типа, там, ну, можам штосьці парабіць, да, сканчваць хады. Вораг таксама вот ён атакуе, там можна заўважыць один піксель таго, што было 10 хп, стало 9. І вось можам яго мы яго забілі, і ён там здох, але типа замест таго, каб знішчыцца, ён вось так вось пазначыўся, што мы яго defeated, я не памятаю, як слово перакласці. І ну і вось просто з такім крыжыкам відавочна палепе в'юшку, анімацыі, ўсё гэта абавязкова калісьці будзе. Вось гэтыя анімацыі, што ён так стартуе, ўсё прыгожа, гэта не наўмысна было по факту, то бок просто я выкарыстоўваў той код, што ўжо быў, і яно вот так вот атрымалася, што ну, з кайнда анімацыямі перахода хоць якогасьці ўсё здараецца, хаця відавочна у фінальнай якой-небудзь версіі, калі яна хоць калісьці, блядь, будзе, вельмі хацелася бы штосьці попрыгажэй, да, там. Як оно мне уяўлялася, што все-таки вот з гэтага поля, дзе ў тебе ворагі, ты там тыцяеш, і оно ўсё з'язджае ці ў бок, там, напрыклад, ці ўверх, ці ўніз, і вось ён дадаецца на поле гэты вораг, і заязджаюць на экран гэтыя карткі варожыя, і вось мы з ім б'емся. Дарэчы, я толькі цяпер падумаў аб тым, што можа зрабіць бы лепей розныя рубашкі, ну, ўжо это як бы такое вельмі non-priority. Ой. І атрымоўваю сыны, вось зноў жа забіваем ворагаў, і да, дарэчы, вось яшчэ што вельмі добра, што яно працуе яшчэ, вось, што 9 хп было, яно і засталося. Ну, типа, тут таксама відавочна ніякай дадатковай працы не давялося рабіць, бо, ну, яно, блядь, відавочна так і будзе працаваць само па сабе. Што дамагі гэтыя застаюцца, вось, што яны папіжаныя. Бок гэта спецыяльная задумка, да, яно, вот гэта дакладна так і будзе. Что, ну, калі тех твоих пабілі чувакоў, то все, яны ўжо пабіныя. Ну, окей, да, зноў жа, это здавалася бы вот прям супер проста нейкая фіча, гуля тут увогуле рабіць, але, ну, давялося все-таки рабіць, да-за таго, што я панагамнякаў быў падчас разробкі вот таго нейкага мінімальнага функцыянала, который я паказваў у папярэдніх дыалогах, і яно, ну, там, короче, давялося паперарабліваць, там плюс яшчэ пашло, што нешта эти прокрастинации, потым, ну, вот эти вот кола, што я нічого не раблю, за гэтага прагрэса не мае, за гэтага матывацыі неяк не мае, за гэтага я нічога не раблю, і типа яно так по колу. Але нарэшце это дарабіў, бо я ўжо буду займацца нейкімі іншымі задачамі тут. Ну да, там на будучыню, да, калі што, дарэчы, вось зараз это, калі я правильно памятаю, гэта апошні вораг, што там быў на экране, все, вот усе пабітыя. Окей, памылка не выскоквае просто лог. Все цудоўна. Што да, типа, неяк апрацоўваць тое, што ўсе ворагі забітыя. Я хацеў гэта як памылку вывесці, але ну, інфо, ну ладно, похуй, это уже не важно. Вось, все, мы забілі ўсіх ворагаў. Да, трэба прыхоўваць в'юшку. Яшчэ, дарэчы, можа хтосьці заўважыў, што крама больш не паказваецца падчас бойкі. Гэта баг, который я заўважыў позна. Таксама трэба будзе выправіць, каб сапраўды
дадавалася крама. Ой, і не кажучы ўжо пра нейкі баланс відавочны. Ну там што плануецца далей, ну такое з больш маштабнага паміж проста нейкіх бэкфіксоў ці life improvements, там що. Ну, короче, нейкія бэгафіксы, всякие дробныя моманты. А хочаш, ну там дадаць бы яшчэ вот тут зрушана, нібыта сунута ўлева, потому что плануецца, што будет яшчэ один тут чувак, і это будет вот босс гэтай вуліцы, типу кшталту. І ну і калі мы забіваем гэтага босса, то мы пераходзім на наступную вот эту улицу, і там па новай з іншымі ворагамі, з іншым боссам. Так вось некалькі гэтых вуліц, пакуль мы не дайдзем да фінальнага босса, і типа все зачышчана. Гэтая штука, як яна называецца, горад, да, і все, і типа ой, блядь, вы перамаглі, віншую. Там ой, абсалютна, калі што, не нагадвае балатар і анты, так, це не важна. Вот, дарэчы, якраз тое, аб чым я разважаў з сцэнай. Тут хуйня, я неяк вот нагамнякаў якраз з структурай, то тут атрымоўваецца праблемна, што типа прям не херовая такая вот укладзенасць, да, можна заўважыць, колькі тут усяго панаўкладана адно ў адно. Ну типа я хіба расказваў, што вот это што наўкладваеце через Entitas, гэта вот кастомная тула, да, пра Parenthood, хіба называецца debugger, вось, і он типа это бярэць entity behavior, entity-саўскія, і укладывать их один у один, і вельмі зручна, так нашмат лепей дэбажыць. Але вось яно якраз дапамагае яшчэ і бачыць, што ну типа реально такая вялікая укладзенасць з-за таго, што вось у нас ёсць, як яно зараз, што у нас ёсць стейдж, што ў стейджа ёсць актор варожы, да, там, ну то бок, ну актор это вот якраз таки, што там вораг альбо гулец, да, каб ух ты, як оно лагаець з-за таго, што не ў фокусе, смешна. Актор, да, ну типа это як дзеячая асоба, сапраўды, там ну, той, хто там карты на руцэ трымае, той каму там належыць калода. Хочется, конечно, выкарыстоўваць слова гулец, але гулец занята для гульца, который за кампудахсером сядзіць. Таму гэта як бы актор, гэта і гулец, і вораг, апанент нашай. У актора ёсць свая калода, дэк, у яго яшчэ ёсць лід, вот этот якраз таки каму яму трэба, ну там лідер, якога калі заб'юць, то все тады прыйбалі. Яшчэ у калодзе там ёсць іншыя карткі, по факту яшчэ і лід належыць да калоды, бо это типа картка, але не зусім, бо яна ніколі не затасоўваецца, і ў калодзе там карткі, не знаю, на руку, который пераходзіць. Карацей, вот такая структура складаная, і вось вельмі пытанне, конечно, я там яшчэ быў думаў крыху вось у гэтым месцы, як мне звяртацца да розных іншых кампанентаў гэтай іерархіі. Бо як у мяне зараней было зроблена, што у меня просто было некалькі вот этих кампанентаў, там, напрыклад, OVNI-DEC. Вельмі добра зразумела, што напісана. Калода, то бок это у актора быў гэты кампанент, і ён паказваў на ўласна калоду. І типа можна было звярнуцца да актора і типа сказаць яму, што вось дай мне сваю калоду. І вось так вось атрымаць да доступ. Але хуйня, што вось з-за такой структуры, як я вось тут вось намалюваў, што у нас тут паказваецца вораг, мы на яго тыцем, пачынаецца з ім бойка, мне тут крыху давялося папярдоліцца, што там типа вот это нам трэба стварыць ліда,
асобна, калоду нам яшчэ пакуль што не трэба ствараць. І вось у нас ёсць гэты stage, который, ну, па парадку уже ідзе, і значит мы тыцаем на ліда по факту, і лід должен сказаць свайму стейджу, і то бок ён мае звярнуцца, і што актор тады з акторам пачынаецца бойка. Для актора тады трэба стварыць ягоную калоду, і значит ліда там стварыць яшчэ яму на стейджы будзе поле, да, field, створится поле, на поле трэба яшчэ закінуць ліда. То бок вот это ўся ўзаемадзея, як вот это праворачивать вот этими компонентами, неяк мне все было вельмі не падавалася, нязручна, таму я першае, што мне прыйшло было ў галаву, это вот такая канцэпцыя, да, вельмі крутая. Ой, што зрабіць вось такі вось аб'ектик, так просто, грубо кажучы, набор айдишнікаў, да, на entity гэтыя, там, читай на аб'екты. Давай вот возьмем сюды. Ой, то бок буду замалёўваць, хаця можа лепей, ладно, буду тут уже замалёўваць. Што вось у нас зноў жа просто будет вот этот иерархия, там уже поменей. И просто будет спосылаться на там на stage entity, на там актора entity. Ну и то это просто спосылки будет власна на вот эти entity, которые уже у сабе, ну вот это есть эти entity по факту. И, ну и типа и усім передавать вот этот объект з іерархіяй, там з кампанентам, то вось гэты кампанент іерархіі, ён там будзе па спасылцы перадавацца сюды, туды, і закон таго, што па спасылцы, калі яны будуць звяртацца да сваёй іерархіі, яны насамрэч усе будуць звяртацца да адной і той жа, да агульнай. І типа калі хтосьці там зменіць, напрыклад, дадасць калоду, запішыць спасылку на яе, то яна з'явіцца ва ўсіх. Але хуйня такая, што тады з такім падыходам гэта трэба сядзець, не забывацца, вот сапраўды, як тут намалявана на гэтай дыяграме вельмі смешнай, што трэба дадаваць, ой, блядь, трэба дадаваць вот эту ліда у іерархію на ліда, туды-сюды, вот этыя больш ніж адзін крыніца праўды, да, этот source of true, так называется. Як сховаць. Вот. Але і таму я вось власна came up with this sheet варыянтам з індексам, который сапраўды гучыць куды больш естественно і куды менш ААПшна. Ух ты. Ну, просто у нас ёсць індекс, ну там індекс гэта по факту просто месца у кантэксце энтитаса канкрэтна гэта, ну, просто ён захоўваеш там, які там пры значэнні 1 у нас вот гэтая entity, на значэнні 2 у нас вось гэтая entity, на значэнні 3 у нас вось гэтая. То бок дазваляць ключ пара ствараць там табліцу, грубо кажучы. Альбо там это, ладно, неважно, нам похуй. І вось мы так вось можам сапраўды на там стейджам прысвойваць нейкі нумар, а ён і так прысвойваецца. І вось па гэтаму нумару ствараць індекс, і па гэтым індексу потым шукаць, ну, дадаваць актора на стейдж, уласна, што там яшчэ калода на стейдж, ліда на стейдж, і, власна, вот так вот звяртацца. Там яно, я зараз stage utils, я вот так вот эту штуку обозваў, ой, статычную, что просто мы можем узять, напрыклад, узять калоду, которая належыць да гэтага стейджа, альбо узять актора, там, альбо з актора узять калоду, і вось это якраз таки ёсць вот овнідек тут атрымаўся. Короче, весело, я вот з гэтым пярдоліўся. Там яшчэ некаторыя штучкі крышачку паперарабляў, бо там усё ў гамне, але потым, каб яно завялося, запрацавала, мне неяк яшчэ больш усё ў гамно давялося акунуць, таму весело. Ну, по факту, усё, што тут напісана, да, што у нас fight button працуе нарэшце, у нас не гейм-овер, мы цяпер перамагаем, калі мы забіваем ворага. Калі што раней, калі гулец заб'е ворага, то ён прайграў, вау,
Дарэчы, мне колькі я тут, да, 15 хвілін, вот так і думаў, што 10-15 хвілін трынджу. Ну, ўжо падходзім на канца. І так, дэфіт, вот сапраўды, што вораг, ой, ну, лід варожы, ён не знішчаецца, ён крыжыкам гэтым перакрэсліваецца, што калі ён памірае, то мы вяртаемся да мапы, і што ў нас сапраўды цудоўна працуе старт бойкі з іншымі ворагамі. Там яшчэ ў працэсе я паламаў быў ператаставанне калоды, але цяпер усё працуе нармальна і ўсе калоды тасуюцца шчасліва. Тут увогуле смешная сітуацыя, калі да між чэнджлогамі, типа на пачатку вось гэтай версіі не было гэтага бага, ён з'явіўся падчас разробкі гэтых фіч, але ён все равно тут ёсць, типа гэтага бага ніколі не было, але ёсць ягоны фікс. Там можа гэта можна не ўключаць. Я нібы, ну, калі змен не шмат, то хоць что-то. І яшчэ я хацеў сказаць, да, тут таймер запушчаны, бо я як бы actually generally працую. Я не дапрацаваў там сваю нейкі бейслайн у гэтых 10 гадзін, і я неяк для сябе павырашыў, што наўрад ці я змагу вось тут, дзе я зараз знаходжуся, ну там пераехаўшы, я не памятаю, ці казаў я, што кароче, пераехаў, цяпер да працы мне дабірацца складаней, і з-за гэтага яшчэ менш часу. Ну і карацей, вот не атрымоўваецца цяпер 10 гадзін на тыдзень знаходзіць, каб вылучыць іх на працы. Плюс, ну, короче, дебіл я. Это можна, конечно, менш у тэлефоне сядзець і гэтае ўсё, але галоўнае, што я хацеў сказаць, што я вось на гэтым тыдні так неяк больш арыентаваўся, каб кожны дзень хоць, ну, типа, не сядзець нейкі фіксаваны час, а просто, прынамсі, адзін каміт зрабіць. Зараз, секунду, у меня кошка дебілка. Як запаузить? Ой, дебилка была упущенная. Так. Да, ну, я уже завершаю. Я просто хотел договорить, что я ставлю себе за мету не посидеть за кампудахтером з уключенным таймером нейкі час, а прынамсі один каміт зрабіць за дзень, да? Ну, просто вот якую-нибудь минимальную фічу. І у некаторыя... Ух ты, блядь, цішэй, это не тое, што я хацеў зрабіць, не трэба дадаваць. У некаторыя дні яно, типа, перарастае у прям, ну, амаль што гадзіну працы, сапраўды, у нейкія больш фічы. Ну, то бок, што да, ты садзішся зрабіць хоць штосьці, ты пачынаеш нешта рабіць, а яно ўжо неяк не так і складана, а ты яшчэ, типа, окей, а вот яшчэ і вот это зраблю, і вот это, і ў выніку, ну, нешта нават робіцца. Вось таму я спадзяюся, што далей тоже будет нешта рабіцца. На наступным тыдні нават яшчэ не ведаю, што я бы... Ну да, я, пэўна, павыпраўляў бы, што я тут накуралесіў, нагамнякаў, напаламаўся, і будзем рухацца далей. Усё, убачымся праз тыдзень. Бэ-бэ.